адкуль пайшло свята. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. І ўвагуле ўсе тыя, хто з намі лучыцца. З вамі я, Анастасія Аўдзевіч, і гэта «Адкуль пайшло свята». Мы будзем аж 3 праграмы размаўляць, адкуль жа пайшло свята, а небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі. І ведаеце, такая цікавостка, што распавесці ўсё ў адной праграме мне было вельмі цяжка. Таму я падзяляю гэтую праграму на 3 часткі. І яны будуць уваходзіць у вялікую такую вось праграму «Адкуль жа пайшло свята». І здымаць мы будзем у невялікіх, магчыма, камусьці нават і невядомых вясковых касцёлах. Гэта я делаю спецыяльна, бо вялікія там катэдры, фары знаёмыя ўсім. Але Беларусь, яна вельмі багатая на такія касцельчыкі, якія дышаць гісторыяй, якія дышаць цудамі, якія здзейсніла Панна Марыя. Вось менавіта тут, у гэтым месцы, на Беларусі, на той краіне, дзе жыве Бог. Таму запрашаю да праглядаў. І сёння у нас першая частка. І мы прыехалі вандраваць у Канстанцінава. Хадзем! Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вамі Анастасія Аўдзевіч, і гэта «Адкуль пайшло свята». І сёння мой суразмоўца пробашч парафіі у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, што ў Канстанцінава, ксёндз-канонік Олег Мурзіш. Хвала Христу, ойча. Навеки хвала. Дзякую, што запрасілі нас, дзякую, што прымаеце. І сёння мы з вами пачынаем нашу размову пра небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Можна я вам пазадаю пытанне? Калі ласка. Паслухайце, такое першае будзе. А што мы ведаем вось пра жыццё Найсвяцейшай Панны пасля таго, як Езуса ўкрыжавалі? Ці ёсць нейкія пэўныя звесткі, гістарычныя факты, нейкія, не ведаю, там моманты з Бібліі можна прывесці, ці іх няма? І гэта ўсё-такі нейкія размовы ды легенды? Напэўна, у Евангеліі ёсць апісана пра жыццё Марыі кароценькія звесткі, калі Марыя была побач Езуса, калі, напрыклад, укрыжоўвалі Езуса Хрыста, яна была менавіта разам з ім пры крыжы, мы ведаем, з Янам Хрысціцелем. Але сапраўды мала ёсць апісана пра Марыю ў Евангеліі ўжо пасля ўваскрашэння. Ёсць вусная традыцыя, якая сапраўды перадае нам звесткі, таксама такія невялікія звесткі, але яны кажуць аб тым, што Марыя пасля ўваскрашэння, пасля спаслання Духа Святого, яна трывала разам з вучнямі на малітве, напрыклад, была. І гэта кароценькая такая аповед вуснай традыцыі. Калі мы бяром гісторыю развіцця хрысціянства, то мы даведваемся такія факты, што ўжо ў чацвёртым стагоддзі хрысціянства было свята, свята Марыі. Так яно прыкладна называлася, бо па-рознаму перадаюць гэтыя звесткі. Потым у 6 стагоддзі ўжо на ўсходзе паявілася свята пераходу Марыі на неба, так яно называлася. І яно ўжо адзначалася 15 жніўня. І толькі ў 8 стагоддзі менавіта яно пачало называцца «У небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі», «У небаўзяцця Маці Божай». І так яно дайшло да сённяшняга часу, калі папа Пій XII ў 1950 годзе аб'явіў дагмат аб небаўзяцці Маці Божай. Як піша таксама гэта гісторыя, якую я прачытаў, якую чытаў раней, што гэта было звязана з пабожнасцю Марыйнаю, бо людзі з самага пачатку хрысціянства лічылі Марыю як незвычайным чалавекам, якая дала збаўцу.
І вось таму сапраўды папа Пій XII захацеў гэта яшчэ раз падкрэсліць гэтым дагматам веры, дзе мы верым аб тым, што Марыя была узята, адзіны чалавек быў узяты з целам і душою на неба Богам. У гэта мы верым, і Касцёл гэта абвяшчае для нас. Дзякуй за адказ. А вось маю такое пытанне. Легенда нам распавядае, і на яе абапіраюцца там апакрыфічныя тэксты, так, тое, што апосталы неяк выпадкова сабраліся ці то ў Єрусаліме па адной версіі, так, ці то ў Эфесе, бо дакладна невядома, дзе жыла панна Марыя. Вось, і што яна памерла, што ёй з'явіліся анёлы, яны ёй распавялі, што вось хутка будзе ўжо час кнання. Яна падрыхтавалася, сканала, яе пахавалі, але спазніўся, хто ў нас там, неверуючы Фома. Ось, ён прыходзіць і кажа, ну, я не магу гэта паверыць, што панна Марыя памерла. Яны адчыняюць яе гроб, а там панны няма. І вось нібыта з гэтай ідзеі паўстала тое, што яна была ўзята на неба з целам. Вось, і адсюль мне ўцікае такое пытанне. Бо часам сустракаецца то одна, то другая версія. Нібыта яна памерла, была ўваскрослая, так, ўваскросла і была ўзята на неба. Ці яна не памірала і была ўзята на неба з целам і душою? Якой жа, ну, як кажуць, версіі прытрымліваецца каталіцкі касцёл? Каталіцкі касцёл таму вось менавіта папа Пій XII і прыняў гэты дагмат веры, абвясціў гэта, каб мы верылі, каб мы не сумняваліся ў тое, што Марыя была ўзята з целам і душой. Напэўна, вусная традыцыя нам перадаюць розныя гісторыі, і яны нам не перашкаджаюць прадставіць, як магло бы быць гэта. Але праўда веры ёсць у тым, што менавіта з целам і душой было ўзята Марыя на неба. Бо напэўна, мы нават сваёй верай можам дайсці, што гэта быў незвычайны чалавек, бо яна была без першароднага граху зачатая. Першая. Яна была маці збаўцы. І застаецца для нас маці наша настаўніка, нашага збаўцы Езуса Хрыста. Таму можам разважаць па-рознаму, як гэта было. І гэта, напэўна, цікавіць заўсёды чалавека. Але тое, што з пэўнасцю мы павінны верыць, это што з целам і душой была ўзята ў неба Марія. Як гэта сталася? Мы можам толькі гадаць, але вера, самае галоўнае, не ў тое, як гэта сталася, але што ёсць так, што Марыя ёсць на небе там са сваім сынам. А вось як жа правільна праваслаўныя кажуць успенне. Нават вось калі я рыхтавалася да праграмы, то часам у даведніках напісана не касцёл небаўзяцця на свяцейшай панны Марыі, што ў Канстанцінова, да? Напісана касцёл успення Маці Божай. У праваслаўных гэта успенне ад таго, што яна паснула, так? А у каталікоў гэта небаўзяцце. Ці ёсць тут нейкая розніца, нейкі такі падводны каменьчык? Я, можа, скажу менавіта аб чым важным, што каталіцкая канфесія, як і праваслаўная канфесія, калі мы будзем так правільна, больш падрабязна гаварыць, яны маюць сваю гісторыю. Бо після раздзялення, напэўна, парой павлияла традыцыі, і таму адны і тыя самыя рэчы, яны могуць назвацца двума назвамі, але яны выражаюць той глыбокі сэнс духоўны. Ну, напрыклад, таінства і сакраменты. Але гэта не значыць, што гэта штосьці іншае. Таксама і ў гэтым выпадку успенне Багародзіцы у нашых братоў праваслаўных, яно так называецца. Это не значыць, што самае галоўнае тое, што Марыя заснула. Хаця і ў гэтым сэнсе ёсць это не памерла, а заснула. А ў нас мы
і верым у гэта праз догмат веры, што была ўзнята на неба, была ўзята на неба Богам. І праўда веры гэтая, яна не змяншаецца, калі мы нават называем успеннем Богородицы. Бо багацце веры хрысціянскай ёсць у тых абрадах, у тых менавіта той нават тых словах, як называецца, бо гэта выражае яшчэ больш сэнсу тых духоўных рэчаў. І таму я лічу, што гэта не супярэчыць, а дапаўняе узятае свята у небаўзяцце, успенне Маці Божай. Дзякуй за адказ. Але маю яшчэ одно такое пытанне каверснае. Вось часам у тэкстах, успенне Богородицы там сустракаецца, гэта ўжо разумела, вы патлумачылі, у небаўзяцце на свяцейшай Паны таксама ўсё зразумела, але часам ёсць, пішуць, Пасха на свяцейшай Панны Марыі, ці сустракаюцца яшчэ ў небаўшэсце на свяцейшай Панны Марыі. Ці ёсць тут памылка, ці не? У небаўшэсце гэта адносіцца да Езуса Хрыста, таму што у неба ўзышоў. Пасха – гэта таксама, калі мы глядзім разумеем на гэтае слова, то яно абазначае пераход. З адной стороны, можна было б назваць, бо сапраўды нават возьмем проста чалавека, які памірае, ён пераходзіць у іншае жыццё. Але так злажылася па традыцыі, што да Марыі больш адносяць менавіта у небаўзяцце, успенне, бо гэта быў незвычайны чалавек, гэта быў чалавек, які заслужыў на гэта сваім жыццём, сваёй адданасцю, сваёй паслухмянасцю, сваёй пакорай і вельмі вялікай верай. Таму можна і так сказаць, але больш прынята у касцеле, як і ў царкве праваслаўнай, менавіта называць так. Паслухайце, отец Олег, мы знаходзімся вось у касцёле небаўзяцця на свяцейшай Панны Марыі. І ў кожным касцёле жыве свая Марыя. Вось зараз і мы месцімся каля абраза, вось яна там на заднім такім плане, за нашымі спінамі, вельмі прыгожая, у срэбных шатах. Гэта Панна Марыя. І яе клічуць Снежнай. І гэта такая жемчужына, нават так, вашага касцёла. А распавядзіце, калі ласка, крыху пра яе, пра тыя фантастычныя гісторыі, якія звязаны з гэтым абразом, цудадзейныя гісторыі, і ўвагуле пра гісторыю вашай парафіі, бо яна вельмі цікавая, вельмі незвычайная, і сапраўды тут жыве такі сапраўдны марыйны дух, які ахоўваў гэты касцёл і гэтую парафію шмат гадоў. Бо, дарэчы, гэты касцёл ніколі не зачыняўся. Я не памыляюся? Не памыляюся. Сапраўды, гэта гісторыя касцёла, яна вельмі багатая. Яна сягае яшчэ канец 18 стагоддзя, 1792 года, калі менавіта быў пабудаваны тут у гэтым мястэчку, яшчэ тады гэтае мястэчка называлася Слабодка, і вось быў пабудаваны драўляны касцёл. І толькі на наступны год была ўтворана парафія з гэтых навакольных вёсак, вось менавіта з гэтых жыхароў, якія жылі, якія хацелі таксама яднацца вакол Бога. Невядома, няма нідзе звестак, калі паявіўся гэты абраз, але мы можам сказаць, што паявіўся, напэўна, калі быў пабудаваны гэты драўляны касцёл. Бо ўжо калі была французская вайна, калі тут праходзілі дзеянні, то сапраўды пішуць, што гэты абраз хацелі нават скрасці. На хвілінку, гэта калі салдаты Наполеона Бонапарта, так, вось гэтыя часы мы згадваем, шлі праз Беларусь, і яны супыніліся, тады гэта была Слабодка, нават не Канстанцінова, наколькі я ведаю, назва была мястэчка другая. Вось, і што іх зацікавіў
гэты абраз і гэты касцёл увогуле, што тут быў штаб, так? Хацелі зрабіць штаб, хацелі тут якія-то прыняць рашэнне, але самае галоўнае, што забаранілі маліцца ў гэтым драўляным касцеле людзям. І больш гэта, што салдаты, як парой бывае, хацелі абрабаваць гэты касцёл драўляны, гэты забраць абраз. Але так здарылася, што тыя салдаты, якія абрабавалі, панеслі смерць, замёрзлі насмерць. І гэта быў знак для іх, што нельга браць, таму людзі забралі гэта, бо касцёл быў прызначаны на іншае. І гэта вайна прынесла шкоду вялікую, бо быў гэты касцёл драўляны спалены. І вось далейшая гісторыя распачынаецца менавіта ў 1825 годзе. Менавіта тут ёсць і табліцы, Зофія і Францішак Пашкевічы пачынаюць будаваць новую святыню. Менавіта гэтую сённяшнюю святыню не толькі пачынаюць з прэзбітэрыю, дзе мы знаходзімся, гэтую частку. І вось тут у галоўным алтары размяшчаюць гэты абраз Маці Божай, які называюць снежнай. Яшчэ ёсць цікавая гісторыя, і это перадаецца, апісана такім гісторыкам нашым менавіта мясцовым, Яськам Драўніцкім, што менавіта гэты абраз, калі французскія войскі выгналі ўсіх людзей з хат, то людзі сабраліся ў такой каплічцы на могілках, каб маліцца. І людзі зімой, калі быў мароз, сабраліся і там маліліся. І як кажуць гэтай гісторыі, што ніхто нават не кашлянуў пасля некалькі дзён на вуліцы, начуючы на вуліцы, знаходзячыся гэта. І гэта для людзей быў сапраўды цуд. Бо мароз, які даходзіў да 20-25 градусаў, ён не пашкодзіў нікаму ў здароўі. Таму і як бы гэтым прыпісваецца, што снежны мароз, калі так можна паясніць, так людзі назвалі. А то атрымоўваецца, тыя, хто стаяў у варце, салдаты замерзлі за ноч там насмерць, а тыя, якія пайшлі маліцца да абраза, пры тым жа марозе нават не кашлянулі. Так, яны былі так пад плашчом маці. Так і пішуць менавіта гэтая гісторыя, што якія ў варце стаялі на вуліцы, якія штосьці прыводзяцца каля 25 чалавек, якія вартавалі абоз, сапраўды згінулі смерцю, бо замёрзлі. А людзі, якія маліліся пры гэтым абразы, пры гэтым сапраўды святыні такой, канстанцінаўскай, калі можна так назваць, сапраўды захавалі сваё менавіта жыццё. Больш гэта, і вось у гэты з момантам будаўніцтва, пачатку будаўніцтва гэтай святыні звязана перайменаванне, вось менавіта перайменаванне гэтай вёскі ў Канстанцінава. Ось такая гісторыя. І касцёл быў драўляны, ён быў вельмі пашкоджаны, харэў, так, быў разрабаваны, яго пачалі аднаўляць, але аднавілі толькі вось прэзбітэрыум, дзе мы знаходзімся, і далей працы супыніліся наколькі. Зараз далей працягну менавіта пра гэтую гісторыю. Драўляны касцёл трошкі знаходзіўся ў іншым месцы. Нават у гэтай гісторыі, што напісаў Яська Драўніцкі, не знайшлося канкрэтна месца, дзе ён знаходзіўся. І вось калі гэты новы касцёл пачалі выбіраць месца, то выбралі самую высокую такую як бы узвышанасць у Канстанцінаве пры, як пішуць, пры тракце Вільна-Полацк. І паставілі менавіта тут першы вось гэтую частку касцёла, нават, як кажа гісторыя, крыху нават вывели фундамент, поставили гэта галоўна і навы самого зала касцёла. Але
вось памірае сапраўды Францішак і Зофія, яны пражылі не так шмат. І наступны менавіта уладальнік гэта памесця, гэтых земляў, ён не меў ужо сродку працягваць далей. Таму касцёл хацелася многім сапраўды, каб ён паўстаў далей, але не было сродкаў, каб весці гэтую будоўлю. Тым больш, пасля паўстання Кастуся Каліноўскага касцёл пачаў больш прыціскацца ўладамі царскай Расіі. І таму яшчэ паўстала больш такіх перашкод, каб будаваць гэты касцёл. І толькі далей працягнулі будаваць касцёл у 1891 годзе. І як кажуць гісторыя, што касцёл быў пабудаваны, астальная частка, за 8 месяцаў. Сабралі хуценька камянёў, нацясалі іх, сабралі многа іншых, і так быў пабудаваны да канца гэты касцёл тут у Канстанцінава. Па тых часах гэта была мегагалактычная хуткасць. Гэта вельмі хутка, бо мы можам сабе так уявіць, што нават звесці камні гэтыя, як казалі, нават людзям казалі, перадаецца гэта гісторыя, што вось гэтыя ўладальнікі зямлі нават было такі, як у прыказным плане, звозіць камяні, каб, напрыклад, з кожнай вёсцы прывозілі там па адной падводзе, па две, па тры, звозіць сюды камяні. І гэтак людзі дапамагалі. І людзі не толькі з прымусу, але яны жадалі гэта зрабіць. І вось наступіў момант 1896 года, дзе біскуп Віленскі кансакраваў гэты касцёл. Это значыць, святар на той час працаваў Абдон Анджейковіч. Тут пахаваны каля касцёла, які завяршыў гэтае будаўніцтва, зрабілі амбон, алтары бочныя, арган паставілі, спавядніцы, якія захаваліся на сённяшні дзень. Гэты касцёл ніколі не зачыняўся, і ён перажыў і Першую вайну сусветную, і Вялікую айчынную вайну, так, і далей уже, часы саветаў. Што ж было тут у часы, напрыклад, Першай сусветнай, так некалькі слоў, бо гэта сапраўды было цікава, што тут былі немцы, бо мяжа непасрэдна праходзіла праз Канстанцінава. Калі мы глядзім на тэрыторыю нашай вось гэтай віленскай зямлі, як мы называем, тут мясцовыя нават называюць, сапраўды, бо гэта віленская архідыяцэза яшчэ да вайны, калі магчымасць, то гэтыя ваенныя дзеянні праходзілі памятнікі гэтым ваенным дзеянням, напрыклад, Першай сусветнай вайны ёсць і тут у Канстанцінавай. А менавіта на могілках там пахаваныя салдаты, нямецкія салдаты, пахаваныя, напрыклад, у Засвері, напрыклад, у Калодна. Тут шмат гэтых пахаванняў, шмат могільнікаў, якія пацвярджаюць, што тут былі. Падчас Першай і Другой сусветнай вайны касцёл значна не быў пашкоджаны. Можа, штосьці там папала, можа, дзесьці канкрэтных звестак няма. Шпіталі, да? Ці што? Ці ён увогуле не зачыняў? Ці гэта быў не зачыняўся. Бо так павязло, хіба, можна так сказаць, это цуд Маці Божай, што ён дапамог сапраўды захаваць. Бо людзі з самага пачатку, яшчэ калі пабудавана быў гэты драўляны касцёл, яны абралі гэтую для сябе Маці Божую, як тую апякунку, заступніцу, і тую, якая будзе весці па гэтым жыцці, па зямным жыцці. Таму і ўзялі гэтую назву у небаўзяця Маці Божай, каб ісці следам за ёй да свайго збаўцы, да Айца Небесна. Таму вось менавіта
у гэтыя войны, а больш гэта і атэістычны час пасля Другой сусветнай вайны. Касцёл быў адчынены, дзейнічаў, і больш гэта, хоць святара не было з 1972 года по 1990 год на месцы даязджаў святар ад Шэмітова. Аднак жа гэты касцёл людзі захавалі, яны баранілі яго, яны плацілі падаткі і вельмі часта маглі сабрацца хутенька, каб абараніць, каб ніхто не мог забраць гэты касцёл для якісьці іншых цэляў, мэтаў. Отец Олег, а вось ёсць такая цудоўная гісторыя пра то, як сюды звезлі збожжа, але было дзе яго храніць у іншым месцы, невыпадкова абралі касцёл, і вось вы прывезлі гэтае збожжа, і як людзі ратавалі, што тут быў звон, вы распавядалі, пачыналі званіць, збягаліся ўсе, ставалі сцяной, і так у часы саветаў абаранілі. Гэта вось менавіта ёсць лёс не толькі гэтага касцёла, некаторых касцёлаў тут у Беларусі. Бо сапраўды людзі перш за ўсё імкнуліся захаваць касцёл і захаваць званы. Ну, бо людзі вартавалі касцёл, былі каля касцёла, глядзелі, асабліва ноччу, прыходзілі. І калі якаясь небяспека хацелі зачыніць касцёл, напрыклад, прывезці збожжа і выгрузіць, то людзі зараз білі ў звоны, як кажуць мясцовыя звоны. І вось тады збягаліся людзі з навакольных нават вёсак, бо званы заўсёды званілі моцна, за пару кіламетраў добра было чутна. І тады сапраўды не было магчымасці проста забраць касцёл, зачыніць. І таму гэта парафія не выключэнне. Я добра ведаю, што многія людзі тут, будь то Константинова, чи навакольная вёска Багацькі, Варашылкі, Старая вёска, такая назва мае, Камарова, Куцькі. Яны сапраўды, як бы скажем, перажывалі за касцёл, бо гэта быў цэнтр жыцця. Гэта быў для іх нешта незвычайнае, бо прыходзілі сюды знайсці суцяшэнне у розныя моманты. Таму гэты касцёл, ён з'яўляецца для людзей важным. І яны яго баранілі, свой касцёл. Так. Той, у якім жыла іх маці. Вы ўжо ўзгадалі прозвішча аднаго са святароў. Але сапраўды гэтаму касцёлу, гэтай парафіі, дарэчы, і тытул касцёла, і тытул парафіі супадаюць, так? У небаўзяці свяцейшыя паны. Сапраўды вельмі пашчасціла на святароў. Вы, напэўна, ўжо здагадаліся, я хачу спытаць у вас вось пра кнігі цвярозасці. Што ж гэта за падзея такая была выключная нават? Я хачу, прабачце, калі ласка, што я возьму лісток, бо святароў вось ёсць столькі вялікі спіс ад самага пачатку парафіі, тут у гісторыі. І магу сказаць, першы святар гэта быў ксёндз Ігнацый Броніч, які ад пачатку стварэння парафіі ён працаваў тут. Быў такі святар таксама, пра што вы ўспамінаеце, Рудольф Рыхлевіч, які працаваў 48 па 63 год, 1848-1863. І здарылася такая сітуацыя, што сапраўды за царскай Расіі, як я прочытаў гэтую гісторыю, яшчэ раз абнавіў свае такія звесткі, што кожны, хто уладальнік, хто меў гэтыя душы, меў такі падатак. 50 копеек з каждай душы павінен быў заплаціць. І вось менавіта, каб выплачваць гэтыя падаткі, парой уладальнікі адкрывалі карчму, дзе можна купіць было алкаголя, бо, як кажуць гісторыі, што выганялі па десяткам, сотні тысяч алкаголя, самагонкі
для гэтых, і парой карчма была не адна, а некалькі. Таму вось такім спосабам, завлякаючы людзей, простых людзей, менавіта яны пападалі ў такую залежнасць ад алкаголя. І калі святар этот Рудольф Рыхлевіч паглядзеў, то ён пажалеў гэтых простых людзей, якія былі вельмі беднымі, а плюс да гэта яшчэ і прапівалі, п'янства было вялікае. І вось ён пастанаўляе зрабіць вельмі проста цвярозасці. Вось гэтыя суполкі стварыць цвярозасці. Як кажа, што ў 1861 годзе ўжо тады было 567 чалавек, якія належалі да гэтай суполкі менавіта цвярозасці. І з кожным годам усё павялічвалася. І так святар уратаваў ад знішчэння. Ну, бо мы ведаем добра, дзеючы алкагалізм, там знішчаецца самае галоўнае чалавека. Таму так і здарылася з гэтым святаром, які аставіў гэты знак, што па сённяшні дзень мы ведаем, што былі суполкі цвярозасці. Але гэта вельмі фантастычная дзея. Вось, на мой погляд, калі людзі співаюцца, руйнуюцца сем'і, так, руйнуюцца ўвогуле чалавечыя адносіны. І адзін святар падняў шмат вёсак, бо ўступалі ў гэту суполкі амаль што вёскамі. Так, пішацца так, што цэлымі вёскамі, і больш гэта, што напісана ёсць у гісторыі, больш як 1500 з чымсь было у гэтых суполках. Не толькі вёскі, сем'і, але, калі можна сказаць, амаль уся парафія уступалі. Ну, бо святар меў вось такі аўтарытэт сапраўды, і ён не толькі словам Божым, не толькі самбонны, але ён мог паразмаўляць і гэтым самым чалавека, як бы скажам, прывабіць, што жыццё, напрыклад, і самы дарагі дар, што трэба берагчы. Сапраўды так. А калі падыходзіць бліжэй да касцёла, то мы бачым магілы, некалькі помнікаў. І вось я б уласна сказала, што гэта такі нябесныя вартаўныя гэтай парафіі, гэтага касцёла. Гэта магілы ксяндзоў, якія працавалі тут шмат год. Пра аднаго з іх вы згадалі, гэта той, які асвяціў касцёл, які збудаваў яго з камня, ну, Абдон Анджейковіч. А ёсць побач пахаваная маці і яе сын святар, які працаваў таксама 21 год. І ў такія самыя даволі, ну, калі я так скажу, самыя цяжкія і даволі цяжкія, калі можна так альбо так сказаць, гэта быў Люцыян Хмялёвіц. Ксёндз Люцыян Хмялёвіц. Ён яшчэ вядомы тут у Беларусі тым, што ён працаваў у такой, потым пасля ўжо Канстантынава, працаваў у парафіі Дзераўная Стаўбцоўскага раёна да самага канца свайго жыцця. І вось гэты святар, ён прыйшоў сюды ў 1939 годзе, якраз перад тым, як прыйшла савецкая ўлада сюды. Сюды, вось на гэтай тэрыторыі. Па ўзросце яму было 26-25, дзесьці так мы зарыентуем, бо далей гісторыя фантастычна развіваецца. Ён пасля пасвячэння свайго. Звычайны святары заканчваюць семінарыю дзесьці каля 25. Бо ён малады сюды прыйшоў працаваць у гэтай парафіі. І вось яго напаткала сапраўды цяжкія хвіліны, ну бо прыйшлі савецкія ўлады, толькі, можа, не мелі часу да гэтай вайны, каб далей, бо і распачалася вялікая айчына, як тут называюць, другая сусветная вайна, і яна прынесла свае. І больш гэта, пра гэтае святара добра памятаюць нам мясцовыя, перадалі гэта, што немцы аднойчы сабралі сапраўды моладзь, дзяцей, каб вывезці адсюль. Сабралі там, у Свіры, непадалёк адсюль, 10 кілометраў. І вось гэты святар
ксёндз Люцыян едзе да, калі не памыляюся, маёра СС і просіць за гэтых, менавіта за гэтых людзей, каб адпусцілі. Нават, як кажуць, гісторыя, напэўна, прыйшлося заплаціць за гэта. І гэты святар прысвячае, каб уратаваць гэтых людзей. І ён уратаваў ад таго, каб вывесці. І вось гэтым самым ён заслужыў для сябе герой. Бо сапраўды ратаваць людзей это заўсёды трэба мець гераічнасць, святасць жыцця. Таму вось гэты святар і аставіў пасля сябе. Але так здарылася, што ў 60-е гады мясцовым камуністычным уладам не спадабалася. Яго вымусілі сысці. І ён павінен быў выехаць, каб не арыштавалі. Ён выязджае ў гэтую парафію, дзе раўная у Стаўцоўскага раёна. Я чытала такі нарыс пра гэтага святара, і там узгадваецца вось вельмі такі момант, нават, напэўна, у мяне зараз будуць чырвоныя шчокі, што калі ён ад'язджаў, то з ім згадзілася ехаць яго гаспадыня, пакаёўка. Жанчына, якая гатавала яму, вось, і яна кажа, што магу паехаць з табой. І вось нават тады ўлады казалі, што вы з ёй жывіце разам, што гэта твая гражданская жонка, і што яна была вымушана ўзяць такую медыцынскую спраўку аб сваім дзявоцтве, толькі тады яму дазволілі з'ехаць. То есть нават вось здесь была такая абраза і вельмі такая, сітуацыя. Сапраўды, калі мы паглядзім... Чалавека, які ратаваў у вайну іншых, які дапамагаў і габрэям, і дзетак выкупіў з палону, так? І вось столькі добрага зрабіў, і вось праз такую абразу, праз такую гразь яму давялося пакідаць тое месца, дзе ён адпрацаваў 20 гадоў. Сапраўды, гэтая гісторыя мае быць. Напэўна, звесткаў такіх няма, што канкрэтна, чтобы апісана было, як гэта было. Але людзі пераказваюць гэта, бо гэта сапраўды, калі можна так назваць, гэта тое, што адзначае чалавека не проста з добрай стараны, са стараны міласэрнасці, любові. І у гэтым выпадку ксёндз Люцыян, ён прысвяціў поўнасцю сябе для гэтых людзей. Ён быў тым як апекуном, бо парой чалавек не мог пайсці нават сапраўды знайсці суцяшэнне ад людзей. Мы ведаем, напрыклад, ёсць таксама святар пахаваны на свірскіх могілках, які з'яўляецца праведнік свету, які ратаваў шмат габрэяў, які працаваў як у Свірі, так і ў Варнянах. І такіх святароў ёсць шмат, якія аддавалі, прысвячалі сабе Богу. Таму улады стараліся знікчэмніць святара, утаптаць у гразь, у балота, каб прыменшыць яго значэнне. Таму вось менавіта гэта гісторыя пацвярджае тое, што людзі былі тыя людзі, якія хацелі дапамагаць святару, якія хацелі ехаць са святаром, можам сказаць, туды, дзе святар ехаў служыць далей. Для мяне, уласна, гэта гісторыя пра міласэрнасць. Гэта гісторыя пра тое, што жыве тут, менавіта жыве Маці Божая, бо яна знайшла тыя рукі, якімі ратавала сваіх дзяцей. Вось тое, што ён адзіны ведаў нямецкую мову, так, вось на гэтых землях, то есть у бліжэйшых населішчах, што ён заўжды хадзіў, як кажуць, на паклон да каменданта СС, да маёра СС, вось тое, што калі гэтых дзяцей і юнакоў, дарэчы, вы акцэнтавалі, што гэта былі не толькі маленькія дзеткі, якіх забралі ад бацькоў, і калі ён туды пайшоў і пачаў прасіць, то яму пазначылі цану, колькі там нейкія грошы за кожнага, а ў бацькоў не было. І ён едзе, яму 26-28, гэта яшчэ амаль што юнак, вельмі малады чалавек. І ён самаахвярна, ведаючы, што можа нават і не вернецца адтуль, але ён вязе грошы і выкупае
гэтых людзей? Сапраўды можна расказваць вельмі шмат пра гэта, бо, напрыклад, ёсць моя парафіянка, якая таксама на фэст гады 3 таму назад расказвала больш падрабязна гэтую гісторыю. І трэба сказаць, што, напэўна, калі едзеш да каменданта, то не ведаеш, як далей будзе, як ён аднясецца, як што. Плюс да гэта святар, гэты святар, ён быў пастаўлены, і нават пасаветавацца, напрыклад, не было з кім. Але ягоная вера, ягонае сэрца, як вы сказалі, дабрыня, міласэрнасць, гэтаму і правяла. Што ён не пабаяўся, паехаў. Плюс да гэта з малітвай. Ён паехаў, каб гэту вырашыць справу. Як ён вырашаў гэта? Колькі трэба было заплаціць? Напэўна, бо па-рознаму там пішуць і так далее. Але важнае тое, што ён уратаваў гэтых людзей. Ён не пашкадаваў ні сродкаў, ні свайго здароўя, ні часу, бо ён хацеў спасці гэтых людзей, асабліва гэтых бездапаможных дзяцей і моладзь. Вельмі цудоўна вывучыць гісторыю гэтага касцёла, гісторыя гэтага мястэчка. 3 вайны прайшлі. Прайшоў такі час заняпаду касцёла па ўсёй Беларусі. Але дзверы гэтай святыні ніколі не зачыняліся. Можна смела сцвердзіць, што гэта цуд. Гэта сапраўдны Вялікі цуд. Вялікі цуд. Ці ёсць у вас такое вось нейкае сваё ўласнае, як пробашча, меркаванне? Дзейсняцца цуды зараз? Сапраўды, калі мы глядзім на гісторыю і на цяперашняе жыццё, парафій, людзей, то мы бачым, што цуды яны не знікаюць, ну, як бы, скажем, нету такого часу, калі не можа здзейсніцца цуд. Сам Езус Христос, ён кажа, май веру, а ўсё здзейсніцца. Таму сённяшняе жыццё, яно таксама мае месца і на цуды, толькі ўсё залежыць ад чалавека, ўсё залежыць ад ягонай веры. Бо Бог не можа дзейнічаць менавіта ў жыцці чалавека без яго дазволу, без ягонай веры. Таму я лічу, што, нягледзячы на тое, што сельская мясцовасць, она крыху, як бы, не хочу сказаць заняпад, моладзь ад'язджае, але аднак жа яна ёсць. І ёсць будучыня, пакуль ёсць Бог, пакуль ёсць святыня, пакуль яна напаўняецца. Бо, нягледзячы на тое, што старэе, гэтае пакаленне адыходзіць, аднак жа летам прыязджаюць сюды моладзь, дзеці, гэтыя унукі, дзеці, каб быць тут. І больш гэта, нават хочуць тут прымаць сакрамент хросту, прымаць сакрамент шлюбу, быць тут, бо гэта іхныя карані. Вытокі. Вытокі. Ці шчаслівыя вы гэтым? Я вельмі шчаслівы. Я рады, што я папаў сюды працаваць, што мяне прызначыў сюды ксёндз арцыбіскуп Тадэўш Кандрусевіч, тагачасны мітрапаліт. І я рады, што пазнаёмся з гэтай зямлёй, цудоўнай зямлёй, прыгожай зямлёй. І самае галоўнае, прыгожымі людзьмі, бо яны з'яўляюцца той асновай, тым фундаментам, не толькі касцёла, парафіі, але менавіта гэтай зямлі як такавой, як тэрыторыі. Ад іх залежыць, сапраўды, як будзе развівацца, альбо занепадаць. Вы вельмі прыгожа сказалі. Сапраўды, людзі – гэта скарб Беларусі. Гэта скарб. Я вельмі удзячная вам за тое, што вы адказалі на ўсе мае пытанні. Вельмі удзячная, што вы нас запрасілі.
І можна ось напаслед спытаць, як жа дабрацца да Канстанцінава, калі хтосьці вырашыць, пакрочыць дзесьці, зладзіць такі вандроўку, шпацыр, напрыклад, у нядзелю. Як ім адшукаць гэтую вёску? Тут трэба сказаць, я не столькі рэкламірую, але сколькі... Нет, гэта, напэўна, я хочу, каб рэкламавалі, бо гэта фантастычнае месца. Сколькі гэта ёсць праўда, што вось Константинова знаходзіцца непадалёк ад шматлікіх азёр. Блакітныя азёры, так называюць, напрыклад, ёсць тут непадалёк. Константинова знаходіцца, бо ў гэтым раёне ёсць два Константинова, аднолькавых вёскі. Толькі ў адным Константинове нашым ёсць касцёл, там жа тое Константинова, яно крыху далей там ад Мядзеля у сторону Буцлава. І наша Константинова непадалёк знаходіцца ад Свіра. Непадалёк знаходзіцца таксама вось ад Нарачы, паміж Нарачам і Свірам, на трасе, на шасе Вільнюс-Полацк. Таму, калі паедзеце па этой трасе ад паварота на Нарач да паварота на Свір, абавязкова пападзеце ў Константинова. І касцёл, ён вітае, ён стаіць пры дарозе, вельмі бачны, прыгожы, дагледжаны, пафарбаваны. Сапраўды, гэта такая жемчужынка, пярлінка такая у кароне Маці Божай. Касцёл у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны у Константинова. Запрашаю. Дзякуй. Хвала Христу. Навеки хвала. Адкуль пайшло свята.